Вітанне, сябры! Продолжаем знакомство с книгой «Почастунок для цмока», авторами якой з'яўляюцца Алена Масла и Ларыса Мятлеўская. Так вось, калі пан Яраш распавядаў пані Лоры пра буджэнне цмока на Змеевай гары, дзяўчаткі ўспомнілі казку, якую бабця Рузаля ім баіла, дзе паганы цмок ліха чыніў, пасеў людскі знішчаў, дзяцей малых хапаў, а пасля загадваў штогод аддаваць яму найпрыгажэйшую дзяўчыну. Аднойчы выпала жэрабя, жребій, ісці да цмока ненавіснага нявесце аднаго волата, а той узяў ды выклікаў пачвару на бой і адужаў яго. Паранены цмок запоўз у пячору і схаваўся, і больш яго ніхто і не бачыў. Калі ж увечары да пані Лоры завіталі госці прафесор Мяльдзіс, пані Мышковіч і пан Яраш, яны ўжо дакладна ведалі, што на Змеевай гары абудзіўся змей, цмок, які некалькі стагоддзяў жыў толькі ў казках ды легендах. З-пад зямлі чуўся яго рык, людзі спалоханыя, вакол гары Змеевай дамы дрыжаць. А праз каналізацыйны люк нават лапа яго з кіпцюрамі вытыркнулася. Хацеў дзяўчыну адну ухапіць. Ледзь уратавалі бедалагу сябры яе. Кунюсі і Янюсі раптам страшна стала у чужой хаце, у чужым часе, у чужым горадзе, ды яшчэ непадалёку ад змея лютага. І яны пачалі румзаць. А пан Яраш, каб супакоіць паненак, прапанаваў ім паслухаць сучасную легенду пра Змееву гару, пра 7 узгоркаў, на якіх Менск альбо Мінск, на сучасны лад кажучы, узнік, і пра дужага хлопца Менізка, які змагаўся з пачварай і раструшчыў яму галаву. І абрынулася частка Змеевай гары ў Свіслач, і ўладаром гэтых мясцін стаў Мянеск. Але, як аказалася, змей не забіты быў, а толькі паранены. Час ад часу ён заціхае, а потым абуджаецца зноў. А пані Лора дадала, што паводле іншых міфаў тутэйшыя цмокі інакшыя, чым лютыя змеі-драконы. Нібыта яны больш лагодныя, рахманыя, іх нават лічаць гаспадарамі вясёлкі, бо як вып'ю усю ваду, цмок, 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 дык ідзе потым дождж, а на небе загараецца вясёлка. І пачалі дарослыя разам з кухцікамі думкі выказваць наконт таго, чым бы гэтага цмока ўлагодзіць, чым яго пачаставаць, што яму прынесці, каб ён стаў больш лагодным. Мо якія стравы з бульбы ці топінамбуру прыгатаваць, бо яны ж у зямлі растуць. А кухцікі ўвесь гэты час прадаўжалі рыхтаваць разам з пані Лорай старасвецкія стравы, каб хутчэй вярнуцца дадому. Ужо цэлых 11 страў падрыхтавалі і прадэгуставалі нават. Засталася апошняя, 12-я страва. У гэтыя дні кожнаму з герояў кнігі прысніўся сон-падказка, як справіцца з цмокам і якую страву падрыхтаваць. Парады давала бабця Рузаля, але канкрэтнай стравы не называла. Так пан Яраш успомніў, што бабця Рузаля наказвала не гневаць цмока, а пачаставаць яго і дадаць у пачастунак вады з нямігі. Нібыта пачастуе яе цмок і згадае пра свой час, куды яму трэба вярнуцца. Доўга дарослыя і кухцікі абмяркоўвалі, што ж можа больш за ўсё спадабацца цмоку. Цікавы досвед яшчэ прагучаў ад пані Мышковіч наконт таго, якія бываюць цмокі, з чаго яны вывозяцца, як яны сябе паводзяць. І раптам Янюся прапанавала нечакана: «Можа, спячы цмоку яешню?» І вырашана было менавіта гэту страву і падрыхтаваць. А чаму менавіта яна прапанавала яешню, вы самі будзеце ведаць, калі будзеце чытаць кнігу.
Я, конечно, далей не буду вам распавядаць, як рыхтавалася яешня, толькі скажу, што ўсё атрымалася выдатна. Пра тое, як адбывалася сустрэча з цмокам, як спявалі для яго старажытную баладу пра цмока сяброўкі пані Яраша, і пачытаю вам некалькі радкоў амаль апошніх старонак кнігі. Калі ласка. Вось ужо дайшоў ход да таго, што прынеслі яешню к Змеевай гары. Ён і праўда згаладаўся, прагна еў яешню. І горад з натоўпам людзей нібы размываўся ў яго перад вачыма. Затое ясна паўставаў шлях да пячоры, дзе ён апошнія стагоддзі ціхамірна спаў. Гэта вада з нямігі і чароўная мука так дзейнічалі на цмока. Ён гатовы быў даць нырца ў тую пячору, зноў спаць далей. Але пакуль не разабраўся, ці да твару цмоку пакінуць без пакарання гэтых надакушлівых стварэнняў. Людзі тым часам даспявалі калыханку і ва ўсе вочы глядзелі на змея. Акурат тады, калі нехта неабачліва падаў ідэю засугляць цмока і адвесці яго ў гарадскі зоапарк, а цмок надумаў нічога не змяняць у спрадвечным сцэнары і пагрозліва засоп, кухсікі зразумелі, што настаў момант выканаць загад таямнічага голаса і насыпаць цмоку на хвост мукі. На імгненне, прытуліўшыся да пані Лоры, сэрца якой сціснулася ад прадчування хуткага расстання, дзяўчынкі выхапілі па жменьцы мукі з кішэняў і растрэслі яе ў паветры. Хоць мукі той было, як кот наплакаў, раптам ушылася завея, усё закруцілася, наваколле зарыпела, нібы расчыняліся цяжкія дзверы на іржавых жалезных петлях. У спявачак з рук нават ветрам павырывала кветкі. А вакол цмока замільгацелі цені вершнікаў. Яны шыхтаваліся ў ганаровы эскорт, указваючы дзідамі на вір, што шалёна закручваў паветра. На дзіва цмок прыняў прапанову і магчымасць мірнай развязкі. Ён рыкнуў моцна, але не пагрозліва, і зрабіў крок наперад. Луска цмока ззяла ўсімі колерамі вясёлкі. Некалькі імгненняў і магутнага звера, улагоджанага пашанай і ўздзеяннем чарадзейнай мукі, у атачэнні вершнікаў амаль засмактваў вір. Вось-вось знікне з вачэй нават кончык хваста. «Ой!» – войкнула Кунюся, падхапіла пад руку разгубленую Янюсю і ўчапілася за смачыны хвост у самае апошняе імгненне. Глык! Паветраны вір зварнуўся, нібы нехта вялізны пракаўтнуў спажыву. Пых! Стрэліла ў паветра вясёлка, якая толькі што зіхацела ў смачынай лусцэ, і заззяла рознакаляровым салютам. Па гарадскіх вулках рэхам пракаціўся таямнічы смех. Бронзавы войт крутануў у паветры ключом і зноў застыў. Смех сціх, і завея аціхла таксама. Ох, гэтым разам справіліся. З палёгкай уздыхнуў прафесор Мяльдзіс. Ну, вось так амаль заканчваецца кніжка. Хачу сказаць, што праз нейкі час усе гэтыя вось героі кнігі, якія жывуць у сучасным свеце, у сучасным Мінску, атрымалі ад кухцікаў вось такое невялікае пісьмо. Атрымалі ваш ліст. Дужа ўсцешаныя. Паведамляем, у нас усё добра. Пасля нашага падарожжа мы вялікай пашане. Пан кухар вучыць нас усяму, што сам умее, а пан Радзівіл у хуткім часе выправіць нас на вучобу. Нашыя мамкі вам кланяюцца. Разам з лістом дасылаем вам на спробу ванільных сняжкоў, з якіх усё і пачалося. Шмат непакоем, раптам чароўная мука не справіцца іх перанесці. Ну, вось такое, на добрай такой ноце заканчваецца казачная гісторыя. На апошняй старонцы хочу сказаць, што аўтар змяшчае вось такія звесткі пра прататыпаў герояў, якія ўдзельнічалі ў гэтай казачнай гісторыі. Прафесор Мяльдзіс – гэта Адам Восіпавіч Мальдзіс, беларускі літаратуразнавец, гісторык, пісьменнік, які устанавіў аўтарства кніг літоўская гаспадыня Ганны Жндзявіцкай і ініцыяваў пераклад кнігі на беларускую мову. І быў яго, скажем так,
аўтарам слоўца да чытача у першым яе выданні. Пані Лора – гэта Ларыса Мятлеўская, этнограф, артыстка, тэлевядоўца. Яна вандруе па Беларусі і шукае рэцэпты для праграмы «Беларуская кухня». Пані Мышковіч – гэта Ірына Мышкавец, вядучы навуковы супрацоўнік літаратурнага музея Максіма Богдановича. Пан Яраш – гэта Яраш Малішэўскі, гісторык, экскурсавод, музыка, мультиинструменталист, коллекционируя музычныя інструменты. Яшчэ хочу сказаць, што яркія, неардынарныя малюнкі да кнігі стварыла маладая мастачка Ганна Новік, з якой мне пашчасціла пазнаёміцца падчас прэзентацыі кнігі. Гэтыя малюнкі, партрэты, скажем так, удала перадаюць вобразы і характары герояў кнігі, у чым вы самі зможаце пераканацца, калі будзеце яе чытаць. І апошнім радком хочу сказаць, што кніга выйшла ў выдавецтве «Адкрытая кніга». Я з вами развітваюся, спадзяюся, што кніжка вас зацікавіла, і вы абавязкова набудзеце яе або ў бібліятэках, або ў кнігарнях і будзеце чытаць усёй сям'ёй. А я кажу вам да пабачэння, да новых сустрэч. Казкі на канапе заўсёды вас бачыць рады.